Тебе мы маем у небе. Твое вечное и святое имя, нехай святится и нам наславляет. Приди же Твое владарство спокою, Божие, хай буде всім панування. Нехай як у небі, так і на землі буде Твоя непомильная воля. Ты святый, Пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый, Пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый, Пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый, Пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый, Пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый, Пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый, Пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый, Пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый, Пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый, Пан Бог один, и той, что чинит суды. Бога, Амен. ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, у гэты святы дзень. Ужо так незаўважальна падкраўся жнівень да нас. Жнівень – гэта час жніва. Жніво можа адбывацца не толькі на полях. Вось, гэта таксама час, калі мы можам падумаць пра нашыя плёны, якія прыносяць нашае жыццё. Падумаць, чаго нам не хапае таксама ў гэтым жыцці. Менавіта пра гэта сёння нас запрашае падумаць літургія слова, пра тыя голады, якія маем, патрэбы. Усе іх мы хочам прыносіць сёння да гэтага алтара, да Хрыста, які прыходзіць у нашае жыццё, і асаблівым чынам гэта здзяйсняе ў Еўхарыстыі, якую цэлебрую за кожнага з нас, за нашу парафію, асабліва за тых, хто ў гэты момант найбольш патрабуе гэтай нашай малітвы. А на пачатку гэтай святой літургіі перапросім Бога за нашыя грахі і занядбанні. Спавядаюся Богу всемогутному і вам, браты і сёстры, грашыў я вельмі думкай, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
підношення Богу, а на землі спокою людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Богдан небесный, Боже, Отче всемогутный, Отец князь народный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Синя Отця, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, прийми молення наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалює Бога Отця. Аминь. Молимся. Падтрымлівай, Пане, Твоих верных и одари вечной добрынёю тых, кто признае Тебе Створителем и Пана, обнови даденное им жыццё и захавай адноўленае. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання книги Зыходу. У тыя дні пачала уся супольнасць наракаць у пустыні. І казалі сыны Ізраіля супраць Майсея і Аарона: «Леш бы мы загінулі ад рукі Пана ў зямлі егіпецкай, калі сядзелі пры катле з мясам і спажывалі удосталь хлеба. Вы прывялі нас у гэтую пустыню, каб замарыць голадам увесь сход». Тады Пан сказаў Майсею: «Вось я пролью на вас хлеб з неба, і штодня народ будзе выходзіць і збіраць, колькі трэба на дзень, каб мне выпрабаваць яго, ці будзе ён паступаць супраць майго закону, ці не. Я пачуў нараканне сыноў Ізраіля, скажы ім: вечарам будзеце есці мяса, а раніцай будзеце насычаны хлебам, і спазнаеце, што я, Пан Бог ваш. Увечары наляцелі перапёлкі і пакрылі ўвесь стан, а раніцай раса лягла вакол лагера. Калі ж раса знікла, на паверхні пустыні з'явілася нешта дробнае і зярністае, нібы іней на зямлі. Убачыўшы гэта, сыны Ізраіля казалі адзін аднаму: «Што гэта?», бо яны не ведалі, што гэта. Тады Майсей сказаў ім: «Гэта хлеб, які Пан даў вам у спажытку». Гэта Слова Божае. Хлеб небесный дал нам Пан, хлеб небесный дал нам Пан. Усё, что чули мы, что познали, про что расповедали нам отцы,
раскажем будучему поколению про хвалу Пана и ягоную моц. Хлеб небесный дал нам Пан, али он загадал хмарам з вышини и отчинил брамы небесов, и пролил быцам дождь на их манну для ежи, и дал им небесное зерне. Хлеб небесный дал нам Пан. Человек споживал хлеб анёлов, и он послал им ежи удосталь, привел их у землю свою святую, на гору, якую здобыла яго правица. Хлеб небесный дал нам Пан. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, кажу гэта і сведчу Пану, каб вы больш не жылі, як жывуць язычнікі, у марнасці свайго розуму. Не гэтым вы навучыліся ад Хрыста, калі сапраўды чулі пра Яго і вучыліся ў ім паводле праўды, якая ёсць у Езусе, але таму, каб адкінуць ранейшыя паводзіны і свайго старого чалавека, што знішчае сябе зманлівымі пажадлівасцямі, таму, каб аднавіць дух вашага розуму і апрануцца ў новага чалавека, створанага паводле Бога, у справядлівасці, святасці і праўдзе. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Не хлебом одним будет жить человек, але кожним словом, что выходит з вуст Божих. Аллилуйя. Пан з вами. И слугам Твоим. Читання святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час, калі людзі ўбачылі, што тут няма ні Езуса, ні ягоных вучняў, селі ў чаўны і прыплылі ў Кафарнаум, шукаючы Езуса. Калі ж знайшлі яго на другім беразе мора, сказалі яму: «Раббі, калі ты прыбыў сюды?» Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, шукаеце мяне не таму, што бачылі цуды, а таму, што з'елі хлеб і насыціліся. Клапаціцеся не пра ежу, якая гіне, але пра ежу, што застаецца на жыццё вечнае, якую дасць вам Сын чалавечы, бо яго пазначыў Бог Айцец». А яны сказалі яму: «Што нам рабіць, каб выконваць справы Божыя?» Езус адказаў ім: «У тым справа Божая, каб вы верылі ў таго, каго Ён паслаў». Народ сказаў Езусу: «Які ж ты зробіш цуд, каб мы ўбачылі і паверылі табе? Што ўчыніш? Айцы нашыя елі манну ў пустыні, як напісана:
хлеб з неба даў ім есці. Езус адказаў ім: сапраўды, сапраўды кажу вам, не Майсей даў вам хлеб з неба, але Айцец мой дае вам сапраўдны хлеб з неба. Бо хлеб Божы ёсць той, які сыходзіць з неба і дае жыццё свету. Тады сказалі яму: Пане, давай нам заўсёды такі хлеб. Езус адказаў ім: Я ёсць хлеб жыцця. Хто да мяне прыходзіць, не будзе галодны, і хто верыць у мяне, ніколі не будзе прагнуць. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Прысядьце, калі ласка, хто можа. Як уже здагадаліся, тэма, на якую звяртае ўвагу сённяшняе слова, гэта голад. Мы чуем пра галодных людзей, бедных галодных людзей у першым чытанні, людзей, якіх вывелі з няволі на пустыню, яны ідуць у абяцаную зямлю. Ну і пра што яны думаюць? Ё-маё, чаго ж мы выйшлі? Там хоць цяжка было, хоць нас там прыгняталі, гэта ўжо не памятаецца, але там мяска было, там пры катле мы сядзелі, што хоць вот кромачка была хлеба, а тут невядома, што будзе з намі. Таксама чуем пра людзей, якія ідуць за Езусам, шукаюць, плывуць у чаўнах, пасля таго, як Езус цудоўным чынам іх накарміў. Ось, і Езус вельмі так цікава кажа: вы шукаеце мяне таму, што нейкі знак вам паказаў, што закрануў вашае сэрца, шукаеце таму, што паелі нармальна. І вось таму, што вы насыціліся, кажа, вось чаму вы мяне шукаеце. Сённяшняе слова запрашае нас падумаць пра у якім месцы, вось пра нас, пра наш голад, у якім месцы знаходзімся мы. Я думаю, што, канешне, нашае зямное жыццё найбольш адпавядае яму ў Святым Пісанні, гэта вандроўка габрэяў праз пустыню. Вось тое, што яны перажывалі, вельмі падобна да таго, што перажываем мы вось тут, на гэтай зямной пустыні. Мы ідзём наперад, нам паабяцалі вечнасць, паабяцалі рай. Мы, як хрысціяне, тут такія сабраліся, мы тыя, хто ўжо выйшаў з Егіпту, хто ўжо ахрысціўся, хто вельмі проста, толькі як захоча, можа пазбавіцца граху, на якога грэх ужо можа не забіваць, таму што чалавек ужо стаў сынам Божым, як толькі ён каецца ў граху, прыходзіць да споведзі, ад моманту хросту ўвогуле усе грахі з яго былі змытыя. Вось мы як бы свабодныя, але мы яшчэ не ў абяцанай зямлі, мы яшчэ перажываем цяжкасці гэтай дарогі. І вось сённяшняе слова кажа: а што пра голад ты скажаш? Ці ты галодны? Ці перажываеш, што будзеш есці? Бо гэта вельмі добрае пытанне. Я думаю, што ні адзін тут з нас, тут прысутных, падобны да гэтых людзей, якія плывуць на чаўне за Езусам, шукаюць яго. Чаму? Таму што раз ён ужо іх накарміў. І я думаю, што можам сабе задаць пытанне: а вот прыходзячы сюды ў касцёл, у гэты прыгожы жнівеньскі нядзельны дзень, чаго я ад Езуса хачу? Чаму я прыйшоў? Можа, таму, што ўжо не раз ён мне дапамог у жыцці. Я ведаю, што ён можа. Я знаю, ты мяне можаш накарміць. Я знаю, ты можаш мяне суцешыць. Я знаю, ты можаш дапамагчы мне мудра адказаць маім ворагам. Я ведаю, ты можаш даць мне супакой. І вось я ведаю, што ты можаш гэта мне дапамагчы. Ведаю, бо ўжо гэта было. І я таму да цябе прыходжу, каб ты яшчэ больш мне дапамагаў. І нічога дрэннага, на першы погляд, нічога дрэннага тут няма. Добра, што мы прыходзім да Езуса. Але глядзіце, што робіць Езус. Сёння Езус запрашае нас далей. Вось вельмі важна гэта адчуць і заўважыць. Езус кажа: добра, я вас насыціў, вы прыйшлі сюды. Але клапаціцеся не пра ежу, якая гіне, а пра ежу, якая застанецца на жыццё вечнае, якой ніхто ў вас не адыме. Гэта што за словы такія? Што ён мае на ўвазе? Можа, я бы гэта так перавёў, не ведаю, ці вы са мной згодзіце. Езус кажа: не шукайце маіх дароў, не шукайце маіх тут дзеянняў, а шукайце мяне, самого мяне. А мне здаецца, што вось такія словы, яны даволі няпростыя. Бо калі паглядзім на нашу малітву, на тое, пра што мы ў Бога просім, як часта мы просім: Божа, дай мне сябе.
объявися мне, будь со мной. Мы просим: ой, тут допоможи моим внукам, допоможи моим детям, дай мне супокой, тут дай мне суцяшэнне, дай мне што знайсці працу, і гэтак дай. Гэта ўсё добра. Але вот як мала мы просім: а Езу, дай мне сябе. Глядзіце, вот Езус чаго ад нас патрабуе? Ён кажа: давай далей, зрабі крок далей. І вось гэта, не ведаю для вас, для мяне слова вельмі няпростае. Бо Езус кажа, што каб ты засяродзіўся не на сваіх шматлікіх праблемах, а на ім. І вось гэта называецца навяртанне, гэта называецца перамена мыслення. І вот гэтае пытанне, якое задаюць яму: што нам рабіць, каб выконваць справы Божыя? І ён кажа: у тым справа Божая, кажа, адна ёсць толькі справа Божая, каб вы верылі ў таго, каго ён паслаў. Здаецца, так проста гучыць, каб вы верылі. Ну верым же ж, да? Каб вы верылі ў таго, каго ён паслаў. Над гэтай фразай трэба пасядзець, пачакаць. Глядзіце, так лірычнае адступленне такое, вось. Канешне, мы маем многа патрэбаў, і пакуль жывём, гэтых патрэбаў, голадаў будзе ў нас шмат. А пад многімі нашымі голадамі, патрэбамі хаваюцца яшчэ больш глыбокія патрэбы. Да? І калі вы так паглядзець, вчора так спрабаваў такі ланцужок зрабіць, можа, так не ведаю, взяць якую-небудзь гаспадыню, ідзе міма магазина там з мэбляй, глядзіце, вот такая тумбачка, як яна мне падабаецца, вот хачу і ўсё, хачу тумбачку. Чаму яна хоча? Таму што яна ўжо у глыбіні сэрца ведае, што калі яна купіць гэтую тумбачку, яна добра ўпішацца ў яе інтэр'ер у кватэры. І кватэра будзе вот супер выглядаць. А чаму яна хоча, каб кватэра супер выглядала? Таму што калі кватэра добра выглядае, калі ўсё стылёва, значыць гаспадыня добрая. А калі гаспадыня добрая, значыць і жонка добрая. А калі жонка добрая, значыць я любімая, да? Можна мяне любіць. Глядзіце, вот, калі паглядзець пра нашыя жаданні і патрэбы, за кожным з іх можа хавацца яшчэ нешта больш глыбокае, яшчэ больш глыбокая патрэба. Таму вот сёння слова запрашае нас паглядзець і кажа, што гэтых патрэбаў у нас вельмі шмат. І што мы так сапраўды ў нашым жыцці хочам насыціць. Рыхтуючыся да гэтага слова, чытаў каментары, там было напісана троху пра старажытных рымлянаў. Вот, Рым перад упадкам выглядаў так, гэта быў горад, сталіца сусвету, адкуль сцякаліся багацці увогуле з усяго вядомага тагачаснага свету. І гэта былі такія людзі, якім яны ведалі, што яшчэ прыдумаць, чым сябе заняць. Яны елі, што хацелі, апраналіся, як хацелі, яны ўвесь час піравалі. Яны думалі, што апрануць, якія золата ланцугі, чым здзівіць сябе і іншых. Часамі апраналіся вельмі багата, што не маглі нават рукі падняць, а потым думалі, а гэта ўсё не цікава. Прыйду голы, чаму б не? Да, і так прыхадзілі. Што паесці? Проста мяса, нейкія смачныя там фазаны ўжо не цікавіла. Рабілі блюда з языкоў сінічак, там вырывалі, рабілі такія делікатэсы. І што паказвае гісторыя Рыма нам? Што калі нават усе патрэбы такія зямныя чалавека заспакоіць, ўсё роўна нічога не хапае. Яны яшчэ шукалі глыбей, што б яшчэ такое прыдумаць. Вот гэты дух чалавека, ён ўсё роўна неспакойны. Так вось пытанне. Што альбо хто можа насыціць сапраўды чалавека? І Христос сёння дае нам адказ. Я, толькі я. Не мае дары, не мае цуды, я магу насыціць толькі цябе. Я хлеб жыцця. Хто да мяне прыходзіць, не будзе галодны, і хто верыць у мяне, ніколі не будзе прагнуць. І вельмі бы прагнуў, каб мы зразумелі добра гэтыя словы. Паверыць у Езуса дзеля яго самого. Не чытаў гэту кніжку, але пра яе чуў. Вось, кніжка яна пра адарацыю, пра сузіранне, пра такую кантэмпляцыю, пра такую малітву. Яна кажа пра тое, што калі мы у пэўным моманце нашага жыцця пачнём узірацца ў самого Хрыста, то многія нашыя гэтыя патрэбы, якія нам не даюць спакою сёння, яны проста адпадуць. Проста вот праблема можа не ў тым, каб Бог заспакоіў патрэбы, а праблема, што мы на іх засяроджваемся, што мы ставім націск на іх. Вось, і гэта можа быць такой галоўнай нашай праблемай. І пра гэта кажа Христос. Я думаю, што сённяшняе слово таксама запрашае нас да такой малітвы, якой ёсць адарацыя.
Малітва адарацыйная. Часта, калі кажу слова адарацыя, людзі уяўляюць сабе, што тут найсвяцейшы сакрамент выстаўлены, ну і трэба стаяць і нешта гаварыць, пакланяцца вось Хрысту. Ну, адарацыя – гэта малітва намнога больш простая і глыбокая. Можа, пачакаем хвіліначку. Нормально? Добренько. Я думаю, што там справіцца. Прашу увагі. Да, спакойна, так будзе лепш. Вось. Глядзіце, касцёл вельмі заахвочвае кожнага з нас падумаць вось пра тое, ці умеем мы адараваць. Адарацыя – гэта малітва прысутнасці, калі я проста дару Богу свой час і нічога не гавару, альбо проста праслаўляю Яго. Дзякуй, Божа, што Ты ёсць. Паглядзіце, што большасць нашых малітваў, яна пра тое, што мы гаворым. Мы гаворым і гаворым і гаворым. Гэта добра. Добра, што ёсць такое. Але вось сённяшняе слово запрашае нас паспрабаваць адарацыю. Чым яна добрая? Тым, што яна ачышчае нашу малітву ад нашых голадаў і патрэбаў. Яна запрашае нас засяродзіць увагу на тым, што Бог ёсць, што Ён ёсць тут, з табой, і ўсё. І вось думаю, што калі мы будзем верныя вось такой малітве хаця б 5 хвілін у дзень, гэта можа быць дома. Можна ўзяць крыж у рукі, проста глядзець на яго. Можна седзячы, можна лежачы, можна стоячы дома, можна на прыродзе на лаўцы сесці. Але каб вось сказаць: Божа, гэтыя 5 хвілін для Цябе. Я цяпер не хачу гаварыць, не хачу многа думаць. Я проста хачу пабыць з Табой. Вось такая малітва, яна будзе выражэннем таго, што мы верым у Сына Божага, што Ён з'яўляецца хлебам нашага жыцця. І потым раскажаце, якія плёны вось такая малітва ў жыцці прыносіць. Але захочу паспрабаваць. Сёння Христос аб'яўляецца нам як той, хто хоча, каб мы былі сытыя. Святы Павел просіць нас, каб мы не жылі, як жывуць язычнікі ў марнасці свайго розуму, якімі кіруюць зманлівыя пажадлівасці. Звярнуць увагу на Хрыста, паверыць у Яго, не чакаць столькі Яго дароў, колькі Яго прысутнасці, колькі быцця ў ім. І гэтай логіцы таксама вучыць нас святая імша і Еўхарыстыя. Тут адбываецца гэты момант. І момант не ў тым, што мы ядзім Хрыста, а ў тым, што сапраўды Ён яднаецца з намі. От важна, калі мы прымаем камунію, таксама усвядоміць сабе, што ж адбываецца. Што гэта не проста нейкі пабожны жэст. Гэта не выраз маёй пабожнасці. Гэта Бог аддаецца мне. Ён не вырашае ўсе мае праблемы, а Ён проста прыходзіць, каб быць са мной. Вельмі важна гэта асазнаць, такую простую праўду. І можа, з часам мы заўважым, што мы намнога больш сытыя, чым галодныя. Амін. Цяпер паўстаннем мы вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога.
Бог чакае наших шчырых малітваў, таму праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста узнясём да нашага нябеснага Айца супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён верна абвяшчаў людзям Евангелие і заклікаў іх да навяртання. Цябе просім. Молімся за тых, хто церпіць за недахопу любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці бязмежную любоў Бога Айца. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божай дапамозе, апецы Божай Маці для Паўла і Рэгіны ў складаны і цяжкі час для іх сям'і. Цябе просім. Молімся о Божьем благословении и потребных ласках для семьи Тумель. Тебе просим. Молимся о Божьем благословении и потребных ласках, особливо ласты здоровья для Савелия. Тебе просим. Молимся о Божьем благословении и ласты здоровья для Тересы. Тебе просим. Молимся о Божьем благословении и потребных ласках, опецы Божьей Маті для Вероники в день народжения. Тебе просим. Молимся за нас, тут собраных, каб мы умели святкаваць нядзелю, Дзень Пана, прысвячаючы наш час Богу і ближнім. Цябе просім. Усемагутны Божа, ад Цябе паходзіць усялякае добро, умацуй нашу веру, каб мы былі мужнымі вызнаўцамі Твайго імя, праз Христа, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Милосердный Божа, з ласки Твоей освяти гэтыя дары, якія мы приносим Тебе, як духовную ахвяру, и учини, каб мы сами стали для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану, Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ў сваёй міласэрнасці так полюбіў свет, што спаслаў нам як адкупіцеля свайго Сына. І Он стаў падобным да нас ва ўсім, апрача граху, каб Ты мог любіць у нас тое, што полюбіў у сваім Сыне. Праз Яго паслухмянасць Ты вярнуў нам дары сваёй ласкі, якія мы страцілі праз грэшную непаслухмянасць. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, дославно на вершинах, благословленный Твой, кто приходит
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Таем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, святым Францішкам, святым айцом Піо, святым Казімірам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Молімся да Отця Небеснага, як нас навчив Єсус Христос. Ойче наш, якой єсть у небі, святиться ім'я Твоє, прийди царство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаємо виноватым нашим, і не вводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя,
Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Baranku Boży, jaki beresz na sobie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na sobie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy światu, a daruj nam spokojem. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Я хлеб жыцця. Хто прыходзіць да мяне, не будзе адчуваць голаду, і хто верыць у мяне, не будзе прагнуць ніколі.
Молимся. Боже наш Ойче, отуляй неспинною опекою усіх, кого Ты аднаўляеш небесным сакраментам. Не адмаўляй ему сваёй дапамозе і ўчыні годнымі вечнага збаўлення. Праз Христа Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Вялікая ўдзячнасць тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем адны свят. 6 жніўня у аўторак свята перамянення Пана. 8 жніўня ў чацвер свята святога Дамініка, прэзбітэра, заснавальніка ордэна прапаведнікаў. 9 жніўня ў пятніцу свята святой Тэрэзы Бенедыкты ад крыжа, панны і мучаніцы, апякункі Еўропы. 10 жніўня ў суботу свята святога Лаўрэнція, дыякана і мучаніка. Працягваецца рамонт цэнтральных сходаў нашага касцёла, і ад усяго сэрца дзякуем усім, хто дапамагае малітвай, ахвяраваннямі, і просім далейшай падтрымкі. На час рамонту прыгадваем, што ўваход у касцёл адбываецца з боку закрыстыі, а ў нядзелю, калі шмат людзей, то з абодвух бакоў. І ад крамы таксама. Вот такая аб'ява яшчэ для тых, хто, не ведаю, все плёны сабраў, агароды дагледзеў, каму няма чаго рабіць, альбо проста хоча дапамагчы вельмі моцна. З 8 па 10 жніўня, то бок з чацвярга па суботу, запрашаем усіх жадаючых далучыцца да важнай справы аднаўлення святыні ў вёсцы Хоўхлава. У гэтыя дні разам з Радыё Марыя і валанцёрамі будзем ачышчаць склеп-пахавальню і фарбаваць драўляны будынак старажытнага касцёла. Працы распачнём 8 жніўня ў чацвер са святой імшы ў Хоўхлаве. Даехаць туды можна на рэйсавым аўтобусе альбо ўласным транспартам. Што датычыцца рэйсавых аўтобусаў, то з Маладзечна з аўтавакзала яны адпраўляюцца ад 9:55 і 13:45. Але таксама гэты аўтобус спыняецца на прыпынках дзіцячая бальніца, стаматалогія і насупраць дому інтэрната. Адпраўленне назад з Хоўхлава у 15:45 і 19:58. Калі хто плануе ехаць на ўласным транспарце і у вас ёсць вольныя месцы, то паведаміце нам, каб можна было далучыць тых, хто не мае магчымасці дабрацца. Ад'езд уласным транспартам ад капліцы будзе 8 жніўня ад 9:00. Што з сабой трэба мець? Якую-небудзь там ежу, перакус, ваду, рабочае адзенне і спляцоўкі. 9 жніўня вечарам у Хоўхлаве усіх зацікаўленых чакае экскурс у мінулае, з якога даведаемся цікавыя рэчы пра Хоўхлава, пра касцёл і неверагодных людзей, якія з ім звязаны. Абяцаем, што будзе цікава. Таму, калі ёсць жаданне і магчымасці, далучайцеся, калі ласка, адновім святыню разам. І тых, хто адчуў у сабе валанцёрскі запал, далучыцца да гэтай справы, заахвочваем пазначыць сябе на картачцы ў закрыстыі. Гэта дапаможа нам больш-менш уяўляць, колькі нас усіх будзе. Хто не запіша, таксама можна. Это просто так дапамога для нас, каб бачыць, колькі валанцёраў у нас ёсць. Шчыры дзякуй вам за гэтую супольную малітву. Я асабіста хачу падзякаваць за малітву падчас рэкалекцыі з палета, аб якой прасіў, якая нам вельмі адчувальна спадарожнічала ў Росіцы. Таксама хачу папрасіць аб малітве, бо 9 жніўня распачынаюцца рэкалекцыі для нашай францішканскай моладзі Лаверна у Баранавічах. Братыгар паедзе на гэтай рэкалекцыі. Таксама просім, каб малітвы падтрымаць, каб сапраўды добры плён у жыцці людзей гэтай рэкалекцыі прынеслі. Шчыры дзякуй вам за супольную малітву. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михайле,
Прославляй